выдатная ліпеньская раніца і як не шкада апошняя ліпеньская нядзельная раніца. Не, ніякага сума і засмучэння. І наперадзе яшчэ цэлы месяц лета. Да ўсяго сёння свята. Так, свята да яшчэ якое. Сёння міжнародны дзень сяброўства. Вось наша свята. І таму я, Вольга Сацюк, з задавальненнем віншую нас і абвяшчаю пачатак чарговага этаму вялікага музычна-танцавальнага марафону. Далучайцеся, мы пачынаем. Ага, мы з энтузіазмам пачынаем, а вось некаторыя вымушаны хуценька сабраць свае рэчы, развітацца з нашай кампаніяй і да выхаду накіравацца. Так распарадзіліся вы рашуча і ўпэўнена. Ну што, аб'яўляю імёны аўтсайдераў. Кейсі, вельмі шкада. Чорную і чырвоную нітку слала. Ларыса Грыбалёва ўпэўнена, абавязкова пачуемся. Жанет, да сустрэчы. Александр Патлес не дапрацавалі паклоннікі. Тарыел Майсурадзе, ўсяго самага найлепшага. На все свае плечы косу распустила. Сябры, не забывайцеся вярнуць выканаўцаў, якіх мы выпадкова згубілі, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе УКонтакце і зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Яны безумоўна дастойныя таго, каб быць у хіт-параднай камандзе. А я пераходжу да пяцёркі тых, хто імкнецца не толькі ўварвацца на наш музычны алімп, але і заняць на ім дастойнае месца. Сябры, глядзіце на іх пільна, слухайце уважліва і галоўнае, галасуйце. Барыня.
темный гай, прыгожу дзяўчыну казак покахал. Шумела долина, шумел темный гай, прыгожу дзяўчыну казак покахал. Дзяўчына, голубка, ты будешь моя, як месяц на небе, як ясна зара. Дзяўчына, голубка, ты будешь моя, як месяц на небе, як ясна зара. Соколюку, любишь мяне, у матери сердца достань для мяне. Казача, соколюку, любишь мяне, у матери сердца достань для мяне. 2 дни, 2 ночи казак сумовал, на 3-ю ножку ён сердца достал. 2 дни, 2 ночи казак сумовал, на 3-ю ножку ён сердца достал. Шел до дзяўчыны, на парозе стал. Дзяўчына, голубка, я сердца достал. Пришел до дзяўчыны, на парозе стал. Дзяўчына, голубка, я сердца достал. Казача, соколю, что ж ты наробил? Я пошутковала, ты матерь забил. Казача, соколю, что ж ты наробил? Я пошутковала, ты матерь забил. Ну вось вам чарговыя песні і, адпаведна, новыя эмоцыі, новыя думкі, новыя ўражанні.
Нязменным застаецца одно. Мой заклік галасаваць за новичков. Толькі вам вырашаць, хто далучыцца да нашай каманды і праз тыдзень будзе цешыць наш слых і песціць вочы, займаючы пачэснае месца на хіт-парадным п'едэстале. І зараз я па чарзе буду называць тых, хто на гэтым тыдні вашымі стараннямі атрымаў ці дакладней пацвердзіў права быць унесеным у ганаровы хит-парадный спіс лепшых. Такое надвор'е было на тыдні. Дождж вуліцы населеных пунктаў у рэкі і азёра ператвараў. Маланкі так блізкалі, што ўночы светла было, нібы ў дзень, а гром. Дык увогуле падскокваць прымушаў. Але славутая мельница Саша Нема выстаяла, вытрымала. Трымфуйце, прыхільнікі! Спявак Утопія, сёння ён 10-ты. Нагадаю, сёння міжнародны дзень сяброўства. Выдатны дзень для праслухоўвання вясёлай завадной мелодыі ў выкананні гурта «Неруш». Ну што, заспяваем усе разам, ножкамі прытопнем, ручкамі прыхлопнем. Выступленне дык выступленне будзе. «Неруш», дарэчы, 9-ты. Через двор, на їх сукні
пераканана. Ужо наўрад ці хто-небудзь у нашай краіне можа сказаць, што ён не чуў, як дразды спяваюць. А спяваюць нядрэнна. Вельмі нядрэнна. Вам падабаецца, калі меркаваць па актыўнасці, якую вы праяўляеце галасуючы. Вядома ж, не за ляснога спевака атрада вераб'інападобных, а за гурт «Дразды» на гэтым тыдні да 8-га месца дагаласаваліся. За туманом нічога не відно, за туманом нічога не відно. Толькі відно дуба зеленого, толькі відно дуба зеленого. Под тым дубом крыница стояла, под тым дубом крыница стояла. С той крыницы девка воду брала, с той крыницы девка воду брала. И уронила золото колечко, и уронила золото колечко. Отозвался казак молоденький, отозвался казак молоденький. А я тое колечко достану, а я тое колечко достану. Я с тобою на рушничок стану, я с тобою на рушничок стану. Подай тое колечко пропало, подай тое колечко пропало. Як з нялюбим на рушничок стала, як з нялюбим на рушничок стала, як з нялюбим на рушничок стала. Віталь Пракаповіч з павагай і пашанай ужо, напэўна, з паўгода, калі не болей, ставяцца меламаны да нябеснага аб'екта, які ты апяваць не стамляешся. Полюбілі песню, ацанілі выканаўцу. І вунь, паглядзі, ужо чакаюць першых заладных нот падабанай кампазіцыі. Давай, Віталя, распальвай агонь у сэрцах да болю, у нагах ад неверагодных па. Віталь Пракаповіч, 7. Свети місяченьку, я перейду річку. Свети місяченьку, я перейду річку.
хати. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети височенько, показуй стеженьку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, до матулі у хатинку. Шостая приступка. І заняття є. Я запрошую дует, у складі якого ён і яна. Ён елегантний, яна привабная. Ён з виключним почуттям гумору, яна з виключним почуттям густу. А таленавітыя, якія абодва. Ды чаго я вам гэта расказваю? Вы самі ведаеце, бо актыўна галасуеце за Дмітрыя Карася і Марыду. Сёння яны шостыя. Крочым далей, уздымаемся вышэй. Пятая прыступка. Сябры, рабіце гук тэлепрыёмнікаў грамчэй. Яшчэ грамчэй. На нашу імправізаваную сцэну выходзіць падганяемая цёплым, пяшчотным ветрам, які, мяркуючы па ўсім, дуе туды, куды трэба. Валянціна Альшанская. Сустракаем і вітаем, і спяваем. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не
ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. 4-е месца. І яго займае яшчэ адны любімчыкі публікі – гурт «Пава». Песня невясёлая, краявіды у відэарадзе таксама далёкія ад фарбаў бразільскага карнавалу. Але агульнае ўражанне можна адным словам выказаць – здорава. Уражальная колькасць галасоў, падтрымку і даволі утульнае хіт-параднае мястэчка. Гурт «Пава», 4-й. Все пов'яло, а де травка зеленеє, ніхто мене не жалеє, прийди, милий, пожалей, ніхто мене не жалеє, прийди, милий, пожалей. Третье месца і бронзавы медаль. Нечаканасць тыдня. Ой, якая ж нечаканасць. Як патлумачыць тое, што адбылося на гэтым тыдні? Не ведаю. Не, все ж ведаю. Прашляпілі прыхільнікі Лесі Кодуш і Славы Нагорнага галасаванне. Прамарудзілі і вось вынік. Любімыя выканаўцы з нязвыклым для іх бронзавым медалём. Ти не выйдеш, дзяўчынанька, замуж за мяне. Я прыеду са сватамі заўтра да цябе.
дзяўчынанька, таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад, а ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, прыйдзі, прыйдзі, каханечку. Зайшло сонца за ваконца, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок, прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Другое месца. Заняць яго я запрашаю гурт «Фолклор». Пастараліся спевакі і музыканты, пастараліся фанаты і падборныя апладысменты вялікай арміі тэлегледачоў атрымліваюць сярэбраныя медалі. Малайцы! Свете хлопец даволі малады, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Селі, як заўжды, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Hey!
абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца. Саша Нема. Гурт Неруш. 9-й. Дрозды сёння 8-е. Віталь Прокопович сёння 7-й. Я твою паненку. На 6-м месцы Дмитрий Карась и Марыда. Прогуляла ночку, Валентина Альшанская у рейтингу 5-я. ночку пришла на заре. Боже, быть я мила, Гурт Пава 4-й. не думаю я брать. Зайшло солнце за балконце, за 3-е место Леся Кодыш. Слава Нагорный. часов. Гурт Фолклор Серебро. І вось яна, самая жаданая прыступка. Першае. Падбурныя апладысменты, якія пераходзяць у авацыі. Залаты медаль уручаецца мне. Дзякуй вам вялікі, дарагія паклоннікі. Абяцаю, я і надалей буду спяваць для вас. Ой, полола горлица лебяду, ой, полола горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, і в мірна яго
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.